Падчас размовы з працаўнікамі рэстаранаў «Макбай» пра айчынныя прадукты Александр Лукашенко ўспомніў 2020 год і актыўны ўдзел у пратэстах працаўнікоў парку высокіх тэхналогіяў. Іхную нязгоду Лукашенко лічыць здрадаю, а цяпер з ягоных словаў складана праводзіць аўтаматызацыю працэсаў у краіне. Усюды мы упираемся ў адно – праграмнае забеспячэнне. У адваротным выпадку мне нават крыўдна, думаю, навошта я гэты парк стварыў? Парк высокіх тэхналогіяў. Навошта я прасоўваў айцішнікаў, каб у 2020 годзе яны спрабавалі перавярнуць краіну? Таму трэба замыкаць Беларусь на ўласным прадукце, каб яны тут выраблялі і прадавалі самі. У Расіі, у Кітаі ўсюды нашае цэніцца. Іхныя мазгі вельмі цэняцца. Мне амерыканцы шмат разоў казалі, што беларусы могуць зрабіць неймавернае. Немагчымыя індусы, а неймавернае беларусы. Тым часам рынок IT ў Беларусі працягвае звужацца, піша выданне devbuy.io. У параўнанні з 2021 вакансія ў гэтай сферы паменела амаль у 10 разоў. У красавіку мінулага года ўвогуле быў пабіты антырэкорд, толькі 1080 актыўных пошукаў працаўнікоў. Парк высокіх тэхналогіяў хоць і не паказаў росту, але там за апошнія 2 гады колькасць вакансіяў не падала ніжэй за 1000. Тым часам у канцы лютага на справаздачы перад урадам кіраўніца ПВТ Ганна Рабава распавядала, што ў мінулым годзе парк даў рост экспарту на 12% і больш за 2 мільярды выручкі. Прадстаўнік IT-індустрыі, доктар навук, а таксама СЭО Украінскай супольнасці даследнікаў гульнёвай асветы Ярослаў Кот з'явіўся ў нашай студыі. Вітаю, добрый вечар. Вітанне. Бачым, што гэтая тэма айцішнікаў, здраднікаў у двукосцях не адпускае Лукашэнку. Здавалася б, ужо 5,5 гадоў мінула. Што яму не имецца? Ну, ён дуже ганарыўся тым, што дасягалі беларускія айцішнікі, але зараз ён пабачыў, што гэтыя все лічбы зніжаюцца. І нават яны і зараз імкнуцца якось выправіць гэта, прымусіць людзей прыяднацца, але нават ўсё выглядае не занадта. І зараз яны шануюцца больш дасягненнямі былымі 17-х, 16-х, 19-х гадоў. Ці можна, я выбачаюсь, ці можна, ось так ведаючы калгасную натуру Лукашэнкі, паспрабаваць яго зразумець, што дойная карова альбо там залатая курка, якую вось ён жа сваімі калгаснымі рукамі насіў туды-сюды і уцякла за мяжу, яшчэ і плюнула на яго. Ці можна вось так патлумачыць ягоныя эмоцыі? Так і не толькі патлумачыць, ён сам так і тлумачыць іх. Ён гаварыў, што ён груддзю сваёй скармліваў айці беларускае. І, так і чаго вам айцішнікам не хапала? У вас было ўсё. У вас былі тысячы возітых долараў. У вас і грудзямі кармілі, самыя вышэйшыя чыны ў Беларусі. Чаго вам не хапала? Перш за ўсё, не можа быць крэатыўнай індустрыі, яна не можа якось эвалюцыянаваць у краіне, дзе дыктатура абмежвае крэатыўнасць. І яшчэ таму, што рыскі вялікія, калі ён абмежвае інтэрнэт. Гэта же праца і асноўныя партнёры, як Лукашенко пабачыў, гэта Макбае, што асноўныя кліенты, яны ж былі за мяжой, і філіалы за мяжой, яны продажам займаліся паслуг беларускіх айцішнікаў, і яны не можуць, для іх вялікія рыскі, калі вдруг беларусы знікаюць з інтэрнэту і не можуць працаваць, парушаюць все гэтыя тэрміны, гэта все рыскі, вялікія рыскі. І мы можам пабачыць, што яшчэ паводзінка прэзідэнта дурнога такога, гэта ўсё. Мы ІПАМ, калі вось былі ў 2020 годзе былі ўсе рэвалюцыі наша здарылася, у ІПАМа быў на той час, гэта самы прыбытковы год быў. Але з-за палітычных гэтых всіх такіх, я нават не ведаю, як гэта назваць, флёров Лукашэнкі, з-за яго паводзінкаў, з гэтай непрадказуемасці, яны згубілі 14% ад вартасці кампаніі. І гэта самы прыбытковы год. А што б было, калі б гэта быў непрыбытковы год? А што гаварыць аб іншых? Это пры тым, што тады, я памятаю, планавалі, што будзе 2 мільярды долараў США ў бюджэт прыносіць якраз IT, вось эта сфера была самая перспектыўная, самая, вось, которая давала рост і валюту давала. Зараз яны по статыстыцы парка вышэйшых тэхналогіяў, яны трымаюць гэта на 1,8 з 3,2
знизились до 1,8. 21 год быў таким самым прыбытковым по іх статыстыкі, якой мы не маем даверу, але яны спрабуюць гэта ўсё павышыць. Яны зрабілі іншае заканадальныя абмежаванні для прадпрымальнікаў. Яны прымусілі ўсіх нават прыватных прадпрымальнікаў, якія робяць IT, войти в ПВТ, каб статистика ПВТ побольшилась. То есть у нас ішли компанії, як ІПАМ, у яких там по 40, по 50 тисяч айтішників, і прийшли Вася Пупкін, у якого ІП. Наконт вось таксама таго, хто прыйшоў, рознага кшталту таксама вакансіяў, бо гэта таксама падаецца такі паказчык, які можа шмат пра што сведчыць. У параўнанні з 2021 годам у Беларусі цяпер ажно ў 10 разоў менш IT-вакансіяў станам на 26 год. Ці гэта, я не ведаю, частка некага сусветнага тренду, што ўсё менш і менш працы ў IT, ці ўсё ж такі тут пераважаюць унутраныя праблемы беларускія? Ну, праца в IT, яна з'яўляецца, тому што вот у нас не мае свайго рынку. Ранейше мы работали на весь свет. І калі мы штось придумывали, вось мы пышаліся нашими вось айтишниками, што яны, калі придумываюць стартап, яны придумаюць яго на весь свет, на весь рынок, а не толькі на сваю краіну. У нас, потому что в Украине рынка нет. Кто будет купляць? Колькі там компаній, якія B2B можуть щось замовіць? Вось для Макбая зрабіць софт для яго. Колькі Макбаев гэтых... Вось. Зараз у кожным райцэнтры. О, будзе, да. В праграме. І вось, а яшчэ патрэбна, ну, яны глядзяць на Расію і іншыя краіны, а яшчэ працуюць вакол санкцый. Яны абходзяць санкцыі, таму што вартасць айцішнікаў у Беларусі і Расіі нават зараз вельмі конкурэнтаздольна, і яны знаходзяць якісь мажлівасці працаваць поза межамі санкцыяў, абыходзіць іх праз там якісь нейтральныя дзяржавы, і ёсць кампаніі, якія не дужа там гледзяць на палітыку, і яны працуюць з беларусамі і расейцамі, якія ў краіне. Так. Ну вось наконт узроўню цяперашняга беларускай IT, ну вот нават гэтая гісторыя з Макбаем, дзе там па сутнасці не новы софт, там толькі перакласці той же самы софт мы бачым у варшаўскім Макдаку, і то ўсё пазавісала. Між тым, калі мы гаворым пра IT все-таки як пра важную галіну эканомікі, у Беларусі эканоміка мілітарызуецца, працуе на ваенную машыну Расіі. Ці IT беларуская зачапіла вось гэтая тэндэнцыя, калі зачапіла, то як акрэсліць? Ну, асноўны тренд і нават военное IT і наше IT, вот што мы бачым, што вялікая колькасць праектаў дзяржаўных пачало бы з'яўляцца на падтрымку стартапах і ініцыятыў знізу. Такога не было ранейше просто пышаліся, ганарыліся, але нічога для гэтага не рабілі. Калі щось самі робяць, то самі робяць. Але зараз пачались і стартап-інкубатары, і щось там са школьнікамі, якісь прасоўвання для моладзі, з універсітэтамі супраца. І яны, таму што ім патрэбна прыцягваць айцішніка, таму што як толькі айцішнік щось вартаснае зробіць, калі ён не звязан з дзяржавай, ён сыходзіць в іншую краіну. Ён сыходзіць в краіну, дзе ён можа прадаць, адкуль ён можа прадаць гэта больш вартасна на захад. Згадалі вы пра стартапы са школьнікамі, а вось пытанне, ці маладзейшае пакаленне, тыя вось людзі, якія зараз скончваюць школы, ці нейкія вучэльні, яны замяняюць тых працаўнікоў IT-індустрыі, якія з'ехалі на захад пасля 20-22 гадоў? Ну, яны імкнуцца замяніць, і не ўсе з'ехалі ж, яшчэ вялікая колькасць залишылася, і іх навучаюць, іх ментараць, і щось атрымваецца. Ну так, там хапае яшчэ талентаў, каб щось зрабіць. Но уже не та колькасць, таму што большасць тых, хто з'ехаў, яны былі там дзесяткі тысячаў вартасных, якасных такіх спецыялістаў, яны з'ехалі. Але ж вялікая колькасць все яшчэ працуюць. Каб замяніць тых, хто з'ехаў, вось калі карыстацца тэрміналогіяй Лукашэнкі і яго набліжаных, вось колькі гадоў трэба вось на гадаванне гэтых яйцагаловых? Ну, все гэта залежыць ад інфраструктуры самой кампаніі. Практычна, год 5, калі працуе, калі добры ментар, там каманда, і яны гледзяць, і ў яго ёсць уже да гэтага навычкі, якісь ён уже атрымаў працы з гэтым софтом, штось
могуць зрабіць яго такім нармальным працаўніком. І гэта працуе людзі же зараз лягчэй навучацца, гэта ўсё в онлайне доступна. Просто для каго гэта ўсё рабіць? Для Індіі, для таго. Но працуюць вакол санкцыяў. І таму ж, калі санкцыі пачнуць працаваць нават больш якасна, яшчэ сойдут айцішнікі. Таму што зараз трымаюць іх сем'і, трымаюць родители якісь, кагось там. Еще закончик які-нибудь подкрутяць. Закончик, каб не маглі закрыць кампанію, што патрэбна чакаць, калі яна сама здуецца. Як вялікая колькасць кампаній, прыйшлося, як той же ІПАМ, прыходзілася там мёртвыя душы перарабляцца, і яны просто здуваліся. Яшчэ праблема, што вялікая колькасць офісных цэнтраў пустуюць. Іх же будавалі пад IT, а зараз яны ўсё